Жлобінський палац гульнявых відаоспорту у гэтыя дні прымае каманды Дзяржаўнага камітэта судовых экспертыз. На тры дні офіцеры змянілі службовую форму на спартыўную, каб высветліць, хто з іх лепш гуляе ў валейбол. Камандныя спаборніцтвы па валейболе праходзяць у рамках штогадовай спартакіяды Дзяржаўнага камітэта. Па традыцыі яе этапы праводзяцца ва ўсіх абласцях Беларусі. У агульнай праграме шахматы, тэніс, міні-футбол, лёгкаатлетычны крос, стральба стабільнай зброі. Такая разнастайнасць тлумачыцца неабходнасцю усебаковай падрыхтоўкі афіцэраў. Фізічнай форме супрацоўнікаў камітэта судовых экспертыз сёння ўвогуле надаецца вялікая ўвага. Непасрэдна ў Гомельскай вобласці апрача штотыднёвых двухгадзінных заняткаў вітаюцца спаборніцтвы ў рэгіёнах паміж камандамі сілавых ведамстваў. Гэта дазваляе выявіць лепшых спартсменаў, з якіх фарміруюцца абласныя каманды. Адначасова гэта яшчэ і прапаганда здаровага ладу жыцця. Как правило, проводят в областных центрах соревнования, но все-таки в стране продолжается год малой родины, да, и поддерживать наши районные города тоже наша одна из целей и задач. Мы всемерно это поддерживаем, тем более, что в Жлобине прекрасный спортивный комплекс. Здесь всем очень понравилось, уже очень понравилось организации, удобством, ну и прекрасным залом.